Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знов зустрітися з вами у телекавярні «Вечерній Віцебск». Всім добрий вечір, Сержук, як заўсёды. Рады Вітаю, цябе бачыць. Іван. Ну і сёння працягваюцца нашы курсы па гісторыі Віцебска. Гэта для тых, хто застаецца дома, робіць усё правільна і нават вось так пашырае свой кругагляд. Так, сапраўды. А мы працягваем гістарычныя курсы. І сёння гаворка у нас пойдзе пра манументальныя помнікі, помнікі як мастацтва. Вось. Вось. Госць уже ўсім знаёмы ў горадзе, таму будзем пачынаць. Шановні телеглядачі, ми представляємо знову-таки нашого гостя. Це кандидат гістаричних наук, доцент Денис Юрчак. Денис, добрый вечер. Мы уже сказали, что будем размаўляць сегодня про монументальные помніки. И, як я разумею, як завжди, не атрымаецца у нас одразу перайсці до Віцебшчыны. Трэба спачатку зазірнуць у гісторыю. Спочатку гісторыю, гістарыяграфію возьмем, пачнем. Вось. Хто пра што пісаў? Вось. Адпаведна, сёння тэму абралі даволі непростую тэму, якая ў многім звязана з тым, што наперадзе нас чакае і Дзень вялікай перамогі. А менавіта мы ведаем, што у нас дастаткова аб'ектаў, звязаных з Вялікай Айчыннай вайной, менавіта твораў манументальнага мастацтва, якія ўсталяваны на месцах пахавання, якія ўсталяваны на месцах бітваў, на месцах размяшчэння тых ці іншых ваенных падраздзяленняў, партызанаў, падпольшчыкаў. Таму тэма, скажем так, яна блізкая да нашых сучасных рэалій, да тых святаў, якія нас чакаюць наперадзе. Але так сталася, што, ў прынцыпе, жаданне ўсталёўваць помнікі, яно з'явілася ў глыбокай старажытнасці, прычым тут можна праводзіць пэўныя паралелі. Першыя абеліскі, па сутнасці, у сучасным разуменні мы можам бачыць ужо ў тым жа старажытным Егіпце, але ставіліся яны... Піраміды гэта... Ну, піраміды гэта асобна, але ў чымсьці гэта таксама піраміды, гэта таксама помнік, але можна сказаць, гэта надмагільны помнік, гэта сведчанне магутнасці таго ж фараона, які пахаваны. Акрамя гэтага ставіліся і абеліскі амаль у сучасным разуменні. Гэта былі вось клінападобныя слупы, на якіх змяшчаліся рэлігійныя тэксты. Таму тут былі самыя розныя функцыі, і вельмі цяжка вось функцыі помніка, асабліва на ранніх этапах, мы нават зараз не заўсёды можам прасачыць, адрозніць менавіта функцыю як месца памяці ці аб'ект памяці ад пахавальнай ці ад рэлігійнай. Доўгі час яны ішлі поруч, яны былі сінкрэтычна звязаны, і аддзяліць іх было немагчыма. Таму вось пэўныя такія паралелі могуць быць праведзены. Нават першымі помнікамі ў чымсьці можна лічыць тыя ж татэмныя слупы ў старажытных народаў, калі у многіх і па сённяшні дзень у людзей разуменне, што такое татэм. Татэм гэта ўсё ж такі продак. Продак, які ўвасабляецца ў выглядзе жывёлы. А татэмны слуп гэта ўжо вось той канкрэтны аб'ект, які звязаны з гэтым продкам. Таму гэта не месца памяці, а гэта ў першую чаргу культавы аб'ект, гэта ідал. Ну, якому пакланяліся. Якому пакланяліся, але ў чымсьці тут можна праводзіць паралелі і палічыць як своеасаблівыя першыя помнікі, як і першыя курганныя ці не курганныя ці іншыя пахаванні. Але паступова ўсё змяняецца. Таму, ў прынцыпе, у многіх дзяржавах старажытнага свету мы можам бачыць пэўныя прататыпы ці правобразы сучасных помнікаў менавіта як месца памяці. Але першымі ўсё ж такі можна, напэўна, лічыць гэта браць за аснову антычны свет, старажытную Грэцыю і, ў першую чаргу, канешне, старажытны Рым, дзе актыўна развівалася мастацтва, дзе з'яўляюцца такія аб'екты, як трафеі. Ну, зараз трафей гэта тое, што ўзялі падчас вайны, скажем так, і тое, што дасталося пераможцу. Насамрэч, у старажытнай Грэцыі, а потым у старажытным Рыме, і ўвогуле ў антычным свеце трафеі гэта драўляныя слупы, якія ставіліся на месцы выйгранай бітвы, на якія размяшчалі элементы ўзбраення, амуніцыі таго боку, які прайграў у гэтай бітве. Гэта своеасаблівая даніна багам і ў той жа час
пазначэння на мясцовасці месца значнай бітвы. Таму вось яны першыя помнікі ў гонар бітваў, але ставіліся яны, яшчэ раз падкрэслю, гэта былі драўляныя аб'екты, таму не самыя надзейныя, недоўга захоўваліся. І самае цікавае, што у старажытным свеце увага звярталася на тое, каб іх не падтрымлівалі ў належным стане і не аднаўлялі. Гэта паступова яно ўсё знікала і станавілася таксама гісторыя. Але з развіццём тэхналогій, з развіццём, скажем так, дзяржаўнасці на той момант з'яўляецца ідэя, ці не зрабіць падобныя помнікі больш магутныя, больш надзейныя, а галоўнае, з больш даўгавечных матэрыялаў. У выніку дрэва заменяется іншымі, больш сур'ёзнымі матэрыяламі і фарміруецца паступова вось новая з'ява як помнік. Першыя помнікі ўсё ж такі мы будзем казаць, напэўна, пра старажытны Рым, калі з'яўляюцца помнікі ў гонар рымскіх імператараў. Вось гэта ўжо самы ранні чысты прыклад помніка ў гонар таго ці іншага, той ці іншай гістарычнай асобы, ці той ці іншай падзеі, усталяваны ці на месцы гэтай падзеі, ці у іншым месцы, як, напрыклад, тыя ж трыумфальныя аркі, характэрныя для старажытнага Рыму. Традыцыя пайшла тут. Традыцыя, якая потым была запазычана ў Еўропе, актыўна выкарыстоўвалася ўжо ў тым ліку і ў новы час. Нездарма па ўсёй Еўропе мы бачым тую ж французскую трыумфальную арку, якая з'яўляецца адным сімвалаў у Парыжа, але гэту традыцыю можна прасачыць са старажытнага Рыму. І ўзнікалі трыумфальныя аркі пры жыцці ж, так? Пры жыцці Пры імператара ці жыцці якой? трыумфальныя аркі, гэта яны не звязаны больш не з асобай. Помнікі ўзнікалі, маглі пры жыцці, маглі і пасля смерці. Аркі з падзеямі. А трыумфальная арка звязана з падзеямі. Калі вярталася войска з пераможнага пахода, гэта як своеасаблівы сімвал ачышчэння ўваходу ў горад, трыумфальнага ўваходу ў горад. І гэта было цесна звязана якраз з гістарычнымі падзеямі. У той жа час гэта з аднаго боку гэта даніна славы і гонару пераможцам, з другога боку гэта ўвекавечанне той падзеі, якая адбылася. Таму гэта характэрная з'ява старажытнага Рыму. Тады ж з'яўляюцца іншыя аб'екты кшталту растральных калон, якія ў будучым будуць звязаны з трыумфамі на моры, у марскіх баталіях. Гэта растральныя калоны, на якіх часткі ад караблёў, так? Так. Першыя з'яўляюцца, па меншай меры, найбольш вядомыя ў старажытным Рыме, прычым гэта рабілася як своеасаблівая трыбуна для аратараў. І зноў ж такі, якая праслаўляла пэўныя гістарычныя падзеі. Таму вось яна сувязь з помнікамі, якая была ў рэальнасці. Таксама ў старажытным свеце з'яўляецца яшчэ адна характэрная з'ява, як своеасаблівы помнік, гэта кенатаф. Кенатафы гэта пустыя магілы. Калі часцей за ўсё пустая магіла, яна з'яўлялася у сувязі з тым, што, напрыклад, хтосьці загінуў далёка па-за межамі сваёй зямлі, не змог вярнуцца, і родныя дзеля таго, каб яго ўвекавечыць, дзеля таго, каб знайсці месца, куды можна будзе прыйсці, і, скажем так... Я так разумею, таксама нейкі помнік невялічкі? Гэта кенатаф, пустая магіла, вельмі часта ўсведамляецца як тыя ж курганныя могільнікі, калі насыпалі пусты курган, маглі здзяйсняць рытуальнае пахаванне якіх-небудзь прадметаў, напрыклад, маскі, ці яшчэ элементаў, якія сімвалізуюць чалавека. Самому прыходзілася прымаць удзел у раскопках аднойчы ў Докшыцкім раёне. Прыходзілася прымаць не аднойчы, але працавалі з Андрэем Войцяховічам, супрацоўнікам Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі зараз. І ў Докшыцкім раёне тады якраз да нас прыехала яшчэ беларускае тэлебачанне, і мы адкапалі вельмі дзіўны курган. У кургане нічога не было, акрамя камнямі была выкладзена антрапаморфная фігура, быццам бы фігура чалавека. Ніякіх знаходак, быццам, наколькі зараз памятаю, мы асабліва не знайшлі. Але вось само па сабе, калі там павінна было быць пахаванне, няма ні крэмацыі, няма ні інгумацыі. Гэта азначае, што хутчэй за ўсё гэта было рытуальнае пахаванне. Я так далёка тлумачыць не буду, таму што ў нас ёсць спецыялісты, ёсць той жа Андрэй Войцяховіч, які займаецца якраз пахаваннямі гэтага перыяду, калі да нас прыйшло хрысціянства, але ў той жа час язычніцкія рытуалы яшчэ захоўваліся, і вось мы бачым прыклады падобных кенатафаў нават на нашай зямлі, нават на Віцебшчыне.
ну, ні касцякоў, нічога няма. Адсюль выснова, што хутчэй за ўсё магчыма, яшчэ раз скажу, хай спецыялісты ўжо даюць больш дакладныя заключэнні, спецыялісты археолагі, але магчыма гэта кінотаф. У чымсьці мы можам нават сімвалізаваныя магілы лічыць, як не дзіўна, нават той же курган славы. Гэта што такое курган? Курган гэта старажытнае пахаванне. Чым болей кургану, заўсёды усведамленне, што тым больш значная асоба там пахавана. Але вось такая сімвалічная вялікае пахаванне, вялікі курган гэта ў чымсьці як можна правесці падобную паралель, як вялікае пахаванне ўсіх тых, хто не вярнуўся з апошняй вайны, і ў гонар гэтага робіцца вось тая ж самая традыцыя насыпання кургану. Таму гэтая старажытная традыцыя мы можам нават перакінуць у 20-е стагоддзе і назіраць у нашых рэаліях. Нездарма гэта адны з знакавых аб'ектаў у тым ліку ў нашым сучасным монументальным мастацтве, таму што там не толькі курган, там яшчэ і цэлая монументальная кампазіцыя, гэта мемарыяльны комплекс па сваёй сутнасці. Калі прасочваць далей гісторыю ад старажытнага Рыму, з прыняццем хрысціянства сітуацыя карэнным чынам змяняецца ва ўсёй Еўропе, таму што цяпер, не цяпер, а ў сярэднявеччы ухваляць і услаўляць імператараў у скульптурах стала не характэрна, таму што гэта не зусім адпавядала канонам хрысціянства, але затое... Ну, гэта ўжо такі нейкі дурны тон. Ну, гэта не дурны тон, гэта зусім іншы свет, цывілізацыя карэнным чынам змяняе сваё развіццё, таму што антычнасць параўнаць з раннім сярэднявеччам, калі сутыкнулася вось гэтая позняя антычнасць і варварства іншага еўрапейскага свету на поўнач ад Рымскай імперыі, ну, там усё карэнным чынам змянілася, плюс яшчэ актыўны ўплыў якраз развіцця хрысціянства на той момант, і гэта ў спалучэнні дае тое, што асноўнымі, скажем так, аб'ектамі, якія праслаўлялі тыя ці іншыя падзеі, становяцца зусім іншыя. Для сярэднявечча больш характэрнай з'явай становіцца ставіць, напрыклад, каменныя крыжы на месцы якіх-небудзь значных падзей, ці на месцы гэтых падзей будаваць храмы. Нездарма ў той жа расійскай дзяржаве папулярныя былі храмы, пабудаваныя на крыві. Гэта у Петербургу, напрыклад, спас на крыві. Гэта цягнецца з сярэднявечча, і гэта традыцыя працягваецца ў далейшым. І галоўнае, што гэтая традыцыя, яна характэрна, у прынцыпе, яна характэрна і зараз. Гэта як форма, навошта ставіць вялікі помнік, калі там можна пабудаваць храм, куды будуць прыходзіць хрысціяне, будуць маліцца за уратаванне тых, хто загінуў на гэтым ратным полі. Вось вам форма увекавечання памяці пра тую ці іншую падзею. Яна ідзе з сярэднявечча, яна не губляе значнасці ў наш сённяшні час. Таму тут няма чаму здзіўляцца. Крыху іншая сітуацыя назіраецца ўжо ў новы час. Увогуле, нават не ў новы час, за такі запачатковы час возьмем перыяд адраджэння. Адраджэнне гэта вяртанне да антычнасці, калі антычнае мастацтва набывае па сутнасці другое жыццё, калі яно становіцца папулярным, зразумела, што пачынаецца вось гэтае капіраванне, і паступова монументальнае мастацтва яно пашырае сваю прысутнасць у Еўропе, і не толькі ў Еўропе, нездарма ў тым жа в 18 стагоддзі можна казаць пра з'яўленне першых сур'ёзных скульптур, якія дажылі да нашых дзён у той жа Расіі, той жа расійскай імперыі. Тут пра Беларусь мы асобна пагаворым, таму што ў нас свае адметнасці ёсць, але на вялікі жаль вось такіх работ, як медны вершнік расстрэльны, у нас з таго часу не захавалася. Але тым не менш гэта таксама адна з формаў праяўленняў манументальнага мастацтва таго часу. Яшчэ больш сітуацыя змяняецца ў 19 стагоддзі, з канца 18-го, 19-го, пачатку 20-го. Вось гэты перыяд назіраецца тое, пра што мы і раней казалі, гэта перыяд, калі на змену монархічным дзяржавам. Калі раней у монархічных дзяржавах, як і ў старажытным Рыме, каго можна было услаўляць у манументальным мастацтве, в першую чаргу з монархаў. Тут сітуацыя змяняецца, тут патрэбны новыя помнікі. Буржуазія прыходзіць да ўлады, ідэалогія нацыяналізму становіцца пануючай ва ўсіх еўрапейскіх дзяржавах, якія пазбавіліся ці абмежавалі ўлады манархаў. І ім трэба аб'яднаць народ, растлумачыць народу, што яны ўяўляюць адзіную еднасць.
дзеля таго, каб выконваць пастаўленыя мэты той эліты, якая эканамічнай палітычнай эліты, якая аказалася ля ўлады. І гэта эфектыўна працуе за кошт стварэння сістэмы помнікаў. Таму з гэтага часу помнікі становяцца характэрнай з'явай для многіх дзяржаў. Яны актыўна ставяцца па ўсёй Еўропе, затым гэта перакідваецца на іншыя кантыненты. Тут можна шмат цікавых паралеляў праводзіць, але так далёка мы, напэўна, не пойдзем, таму што ў гэты час у нас таксама... Да Віцебшчыны дабрацца не паспеем. Трэба дабрацца. Так. 20-е стагоддзе ўвогуле зусім іншы працэс. Мы памятаем Першую сусветную вайну, затым была Другая сусветная вайна, і зноў жа такі тым жа таталітарным дзяржавам, напрыклад, як нямецкай нацысцкай дзяржаве, якая была сфармулявана і створана Гітлерам. Ім таксама былі патрэбны свае помнікі дзеля правядзення сваёй ідэалогіі. Гэта характэрна не толькі для таталітарных дзяржаў, гэта характэрна і для дэмакратычных дзяржаў на той момант, але пачынаецца своеасаблівае супрацьстаянне помнікаў, барацьба помнікаў. Сітуацыя не змяняецца. У нас зараз таксама папулярнасць, вельмі любяць паставіць тыя ці іншыя помнікі, але пачынаецца і адваротны працэс. Пачынаецца вайна помнікаў, так званая, што таксама не новая Вайна з'ява. помнікаў — гэта спрэчка паміж людзьмі, я так разумею. Гэта спрэчка паміж рознымі палітычнымі плынямі, кірункамі. Плынямі, таму што тыя ж бальшавікі, і не толькі бальшавікі, калі бальшавікі гэта адкрытую назвалі манументальнай прапагандай, гэта частка дзяржаўнай ідэалогіі, гэта частка, скажем так, увасаблення гістарычнай канцэпцыі. Проста вось тут яны называлі ўсё так, як ёсць, сваімі імёнамі. Тое ж самае рэалізуецца і ва ўсім свеце, магчыма, проста так у адкрытую ніколі не называюць, але мы бачым вайну з помнікамі, якая рэальна зараз назіраецца і не толькі на постсавецкай прасторы, і не толькі ў Еўропе. Гэта працэс, які ахоплівае ўвесь свет. Таму супрацьстаянне розных палітычных ідэалогій, розных гістарычных канцэпцый праводзіць да таго, што вельмі часта усталяваныя раней помнікі яны знішчаюцца, часам знішчаюцца не ў самых лепшых умовах і не з самымі лепшымі наступствамі, але на вялікі жаль так ёсць. А адмовіцца ад помнікаў немагчыма, так? Ну вось, каб не было больш ніколі спрэчак, зусім так. Адмовіліся, забылі. Але гэта ізноў будзе вайна з помнікамі. Тады трэба ўсе раней... Як не круці. Раней пастаўленыя, трэба штосьці з імі рабіць. Таму ўсё ж такі да гэтага працэсу нужна падыходзіць цывілізавана, таму далёка не паўсюдна, дзе ідзе супрацьстаянне ідэалогіі, скажем так, іх разбураюць. Ёсць больш прыстойныя і прадуманыя падыходы. Таму што ў любым выпадку помнік — гэта не толькі ідэалагічны твор, гэта і твор мастацтва. Гэта твор сваёй эпохі, таму яго захаванне — гэта павага да сваёй гісторыі. Навошта яе перапісваць, калі яна ёсць такая, якая яна ёсць. І тыя людзі, якія ўсталёўвалі, нават дзеля таго, дзеля павагі да гэтых людзей, да гэтых пакаленняў, якія тут жылі, якія стваралі гэтыя творы, іх толькі дзеля гэтага варта захоўваць. Ну гэта калі так агульна пра агульнасусветны досвед і ў прывязкі да... Будзем падбірацца ўжо да Віцебшчыны і да Беларусі. Сказаць, калі з'явіліся ў нас першыя помнікі, ну гэта не самая простая задача па адной простай прычыне. Што лічыць першымі помнікамі? У чымсьці нават тыя ж барысавы камяні можна назваць. А чаму гэта не помнік князю Барысу? З аднаго боку ён просіць дапамогі у Господа, з другого боку ён увекавечвае сваё імя. Сваё імя, так. Прычым у розных гарадах былога полацкага княства. Нават калі лічыць гэта памежнымі знакамі, ўсё роўна яны ставіліся ад імя канкрэтна гаспадара, і вось ён увекавечаны, і цяпер мы ўсе ведаем, што гэта барысавы камяні. Гэта выдатны прыклад, калі чалавек пакінуў пасля сябе значны гістарычны след. Зараз кожны, хто вывучае гісторыю Беларусі, ведае, што такое барысавы камень. Вось ён ёсць у Полацку, гісторык адзін з іх ёсць у Полацку, адзін з тых, які захаваўся. І таксама і жаданні загадваюць. Там што заўгодна, можна любыя гістарычныя легенды прывязаць. Таму вось яна адна з формаў увекавечання свайго імя.
Ці лічыць гэта помнікам, ну, складана, як і першыя, як будаўнікі таго ж Софійскага собору, калі там напісаны імёны, гэта чаму не прыклад увекавечання, але гэта не помнік. Таму І не помнік пісьменства. ну, помнік пісьменства адназначна, але не манументальны помнік. Яны тут нічога вялікага і значнага з пункту погляду мастацтва не стваралі. Ну, сам Софійскі собор гэта помнік, а вось тое, што Сам зрабілі... Софійскі собор гэта помнік архітэктуры ў першую чаргу. Не монументальны. Не монументальны Всё помнік і не ну, мастацтва, канешне, архітэктура гэта частка мастацтва, але гэта не монументальнае Не тое, мастацтва. пра што мы зараз. Калі ўжо зноў у Полацк вярнуліся, не раз ужо узгадывалі крыж Ефрасіні Полацкай. Гэта Таксама, помнік мастацтва. Гэта помнік мастацтва адназначна, гэта, але лічыць монументальным, з аднаго боку там ёсць выявы людзей, ну тут пры жаданні, канешне, у якасці ранняга прыкладу гэта можна прывесці, але ўсё роўна выдатны помнік ювелірнага мастацтва. Гэта, напэўна, больш дакладна будзе. Калі браць агульнаеўрапейскія тэндэнцыі, можна прыгадаць, калі мы казалі пра тое, што храмы будаваліся ў гонар тых ці іншых падзей, і калі правязаць гэта да Віцебшчыны, у нас у Астроўна ёсць былы касцёл, праўда, зараз гэта праваслаўная царква, але ў дзяржаўным спісе гісторыка-культурных каштоўнасцей ён яшчэ значыцца як руіны былога касцёла. Гэта тое Астроўна, давайте нагадаем, якое паблізу зусім ад Віцебска, Бешанковіцкі раён. 15 кіламетраў, і вы ўжо ў Астроўнай можна зараз паглядзець, ну, в сэнсе з'ездзіць. Ну, зараз не трэба, а вось калі Ну, ўсё так. скончыцца, можна. Адпаведна, гэты касцёл быў пабудаваны Жыгімонтам II у гонар перамогі пад чашнікамі і пад Оршы ў 1564 годзе. Лівонская. Так, таму гэта адлюстравана нават у назве самого аб'екта, нават у дзяржаўным спісе гісторыка-культурных каштоўнасцяў Рэспублікі Беларусь зараз. Таму вось такі прыклад. І такіх прыкладаў, у прынцыпе, калі пакапацца, мы можам знайсці шмат, калі тыя ці іншыя храмы будаваліся ў гонар тых ці іншых падзей. Але часта гэта маглі быць падзеі, звязаныя з сітуацыяй у сям'і. Ну, калі прыклад касцёл Сымона і Алены, чырвоны касцёл у Мінску, ну, праўда, там трагічны лёс дзяцей, асноўнага фундатара, але гэта таксама як храм-памяць вось пра канкрэтную сямейную гісторыю. Тут больш глобальна, таму што тут з'яўляюцца ўжо ваенныя падзеі, і храм пабудаваны ў гонар перамогі. Вось ён прыклад першага своеасаблівага помніка, але не помніка монументальнага, але помніка, які павінен выконваць гэту мемарыяльную функцыю, нагадваць пра тую ці іншую падзею. Гэта самае галоўнае, напэўна, што ёсць у помніка. Другі прыклад, ужо больш блізкі да класічнага разумення. У нас зараз замест памятных знакаў вельмі часта любяць ставіць крыжы. Сімвалічныя крыжы ці штосьці ў форме крыжа. Таму прыклад таксама 16 стагоддзя, гэта крыж Стэфана Баторыя у вёскі Асінавік Докшыцкага раёна, які быў усталяваны ва ўрочышчы каралёў Стан. Ну, звязана гэта з паходам таго ж Стэфана Баторыя на поўнач, калі ён рушыў на Псковы, калі яго вялікая армія праходзіла праз тэрыторыю Докшыцкага, праз тэрыторыю сучаснага Докшыцкага раёна. Ёсць такая мясцовае паданне, зафіксаванае фалькларыстамі пра тое, што кароль разам з войскам спыніўся на землях мясцовага шляхціца. У выніку войска трэба было карміць, людзям трэба было есці. Людзі вельмі часта самі шукалі, што ім есці. У выніку забралі ўсё, што можна ў гэтага шляхціца. Ён не вытрымаў, калі кароль рушыў, ён выйшаў перад ім і сказаў, што кароль дазволь да цябе звярнуцца. Паспрабаваў патлумачыць сітуацыю, кароль сказаў: маўчы, і паказаў рукой, што вось гэта ўсё вакол цяпер тваё. Ну, ён, у прынцыпе, і прасіў: дайце мне зямлю, каб я мог сябе пракарміць. У выніку з'яўляецца два маёнткі. Мільч, кароль сказаў па-польску маўчаць, вось і назва Мільч, Мільча адсюль. А другі маёнтак — это Крулев стан. Стан караля, месца, дзе ён спыняўся. І на тым самым месцы застаўся
каменны крыж, на якім былі выбіты асобныя сімвалы і 3 літары РСБ. Рекс, король, Стэфан Баторый. І вось гэты крыж Стэфана Баторая, ён да 1988 года знаходзіўся на тэрыторыі докшыцкай зямлі. Таму яго можна лічыць як першы своеасаблівы помнік вось у такім разуменні, пра які мы ведаем і які мы можам дакладна лакалізаваць. Хаця крыжоў на нашай зямлі хапае. Але казаць, што гэта за крыжы, ці надмагільныя крыжы, ці якія яшчэ-небудзь тыя ж памежныя крыжы, тут цяжка. Гэты прысвечаны канкрэтнай падзеі прыбывання караля. Ні больш, ні менш. Ні з бітвамі не звязаны ні з пахаваннем. Ну, рэлігійны элемент прысутнічае, але гэта быў час такі, адназначна арыентаваліся на гэта. Зараз крыж на Віцебскай зямлі мы не можам пабачыць, але мы можам яго пабачыць у музеі Валуноў на тэрыторыі Мінска, дзе змешчана шмат цікавых вось падобных каменных аб'ектаў. Звезли. Есть у мяне такое ўражанне, што вось нашы людзі любяць помнікі, вось любілі раней, і зараз так, ну я не ведаю, ну ёсць вось такое адчуванне. Ёсць, нашы людзі любяць і заўсёды прапануюць стварыць новыя помнікі. Пытанне, што колькі гэта ўсё каштуе. І мэтазгоднасць. Ну, мэтазгоднасць паставіць можна шмат. Пытанне, што традыцыя, мы да гэтага падыдзем у тыя ж 50-е, 60-е, 70-е гады 20-го стагоддзя мы актыўна увекавечвалі падзеі, звязаныя з Вялікай Адчыннай вайной, гэта было добра. Але тыя матэрыялы, якія на той момант выкарыстоўваліся, зараз яны, вось прыйшоў той час, калі яны проста масава пачалі разбурацца. І мы сутыкаемся з тым, што прыходзіцца актыўна замяняць гэтыя аб'екты. Ну, матэрыялы, ў сэнсе, былі не вельмі добрыя. Матэрыял не вельмі добры, гэта быў бетон. Былі прыклады, калі драўляная апалубка зверху бетон, і зразумела, што дрэва зараз за гэты час, ну, палічыце, з 60-х гадоў, колькі ўжо прайшло. І час, таму зараз наступае той перыяд, калі многія гэтыя помнікі трэба мяняць. Пажадана, каб іх мяняць. Гэта, па-першае, патрабуе значных сродкаў, но па-другое, трэба выкарыстоўваць, напэўна, такія матэрыялы, каб праблема не паўтарылася ў будучым. І зноў ж такі не паўтарылася так масава і так хутка. Таму што прыкладаў на вялікі жаль шмат. Ну, да іх падыдзем і пра іх таксама прыгадаем. Першымі помнікамі ўжо ў сэнсе не крыжамі, не храмамі, а першымі помнікамі, якія былі звязаны з увекавечваннем той ці іншай падзеі і выяўляліся ў класічных формах, у тых жа рымскіх формах, можна сказаць, з'яўляюцца калоны ў гонар Канстытуцыі 1791 года. Падзея даволі цікавая, і так сталася, што, ну, я, шчыра кажучы, ніколі не звяртаў на гэта ўвагу. А аказалася, што, па-першае, менавіта на Віцебскай зямлі, на беларускай зямлі з'явіліся першыя помнікі ў гонар Канстытуцыі. Па-другое, гэта зараз у нас больш за ўсё помнікаў усталяваных на тэрыторыі Беларусі, я маю на ўвазе, у параўнанні з іншымі дзяржавамі, прысвечаных канкрэтнай Канстытуцыі. Таму тут ёсць пэўны нюанс. Вось зараз давайте спынемся, паглядзім наш чэлендж. Нагадваем, што у вас ёсць магчымасць, пакуль бабулі, дзядулі сядзяць дома і не могуць сустрэцца са сваімі ўнукамі, дасылайце, калі ласка, у Instagram свае сторыс, пазначайце Беларусь4 і пазначайце таксама хэштэг «Привет, бабуля, дед, привет». І такім чынам вы можете перадаць прывітанне сваім родным. Давайте разам паглядзім. Всем привет, друзья! Меня зовут Саша Коренман, и это наша новая рубрика «Привет, бабуля, дед, привет». Добрая, полезная рубрика, в которой мы на расстоянии можем позаботиться о своих бабушках и дедушках. Всего лишь записав для них Instagram Stories, да, в Инстаграме их нет, но подождите. Отмечая на этих Stories аккаунт Беларусь4 Витебск, вы автоматически попадаете в нашу программу. И ваша улыбка, ваше тепло, ваша забота, что самое главное, на расстоянии попадает к ним в телевизоры, попадает к ним в сердце, в душу и в их настроение. Я думаю, что это сделать очень легко. Сделайте это прямо сейчас. Ну а пока мы посмотрим приветы на сегодня. Полетели!
Всем привет! Меня зовут Ярослав, мне 8 лет. Дорогая бабушка, поздравляю тебя с днем рождения. Я тебя очень люблю. И мы скоро обязательно встретимся, дорогие бабушки и дедушки. В связи со случившейся ситуацией, прошу вас, оставайтесь дома. Здоровья вам, берегите себя. Бабушка Лена, Люба, дедушка Коля и Толя. Катюшка шлет вам привет из Витебска. Оставайтесь дома, будьте здоровы, кушайте витаминки, берегите себя. Мы вас очень любим, целуем, да. Вот так. Бабули, дедули. Скучаю по вам. Скоро увидимся. Дорогие и любимые наши бабушка Света и дедушка Саша, мы по вам очень скучаем, но не переживайте, скоро увидимся. Берегите свое здоровье и никогда не болейте. Пока-пока! Привет, бабушка, сиди дома. Я тоже сижу, руки мою и маску ношу. Потому что это наши чувства. Любовь как безумство. Опасная эта штучка, взрывная как шипучка. Это были все привет на сегодня. Если вы также загорелись нашей идеей, можно сделать это прямо сейчас. Зайти в Инстаграм, открыть профиль, записать видео «Привет» в сторис, отметить аккаунт «Беларусь-4 Витебск» и попасть в нашу программу. Следующую, естественно, потому что на сегодня все. И помните, что с Белтелеком вы рядом в любую минуту. Пока! Сказать, что любишь, очень просто. Оставь в руке кусочек солнца мне. Ну вось перадалі прывітанне і вяртаемся да нашай размовы, і мы спыніліся на А мы спыніліся Конституцыі. на Канстытуцыі. Давайте, напэўна, некалькі слоў пра помнікі Канстытуцыі, а потым паглядзім некалькі фотаздымкаў, якія звязаны канкрэтна з першымі раннімі помнікамі на тэрыторыі Беларусі. У чым спецыфіка помніка Канстытуцыі? Ну, па-першае, ініцыятарам усталявання калон у гонар Канстытуцыі з'яўляецца мясцовы шляхціц Ян Нікадзім Лапацінскі, які з першым усталяваў гэтую калону на тэрыторыі свайго ўладання ў Лявонпалі. Затым на тэрыторыі Беларусі зараз маецца, дакладней першапачаткова было, зараз яны ў розным стане захаваліся, але яны ёсць. Гэта калоны Канстытуцыі 12 штук. 12 помнікаў у гонар канкрэтнай Канстытуцыі. Канстытуцыя доўга не пражыла, А калоны стаять. дажылі да нашага часу, і больш таго захаваліся, прычым на тэрыторыі Віцебшчыны зараз дзве. Гэта глыбокая, у цэнтры горада на грамадзянскіх могілках узвышаецца калона ў гонар Канстытуцыі, якую буслы аблюбавалі. І другое, гэта якраз у маёнтку Лапацінскага ў Лявонпалі Міёрскага района. Прычым сам Лапацінскі ў лісце сцвярджаў, што ён спецыяльна паставіў на беразе Дзвіны калону, улічваючы тое, што з другога боку Дзвіны была ўжо тая частка Рэчы Паспалітай, якая дайшла па выніках першага падзелу да расійскай імперыі. Ён вось нагадваў, што тым жыхарам былой Рэчы Паспалітай, якія засталіся з другога боку мяжы, пра тое, што тут прынята Канстытуцыя. Ну і гэта, дарэчы, сведчыць пра ўспрыняцце ролю мясцовай шляхты ў прыняцці Канстытуцыі. Яны лічылі, што гэта прагрэсіўны заканадаўчы акт, які можа ўратаваць дзяржаву. Ну, сталася так, што Канстытуцыя доўга не пражыла, як і ўся Рэч Паспалітая, а калоны рэальна засталіся. І па сённяшні дзень мы можам ганарыцца, што у нас ёсць першыя помнікі Канстытуцыі, якая асноўнаму закону, якая звязана з нашай зямлёй, а галоўнае, што іх больш за ўсё ў свеце па канцэнтрацыі на адной дзяржаве. На той момант гэта Вялікае княства Літоўскае, зараз гэта Рэспубліка Беларусь. Вось так, ёсць у нас. Унікальнасць. Давайте паглядзім, напэўна, першыя фотаздымкі. Гэта будзе і калоны наши, адпаведна, і крыж Стэфана Баторы. Так.
Ну вось ён крыж Стэфана Баторыя, які быў на докшыцкай зямлі. Вось у такім стане ён захоўваецца. Калі прыехаць туды і паглядзець, можна ўбачыць і літары, можна ўбачыць і іншыя знакі, якія вельмі добра чытаюцца на ім. Такі вялізны крыж. Лявон, вось гэта першая калона Лапацінскага, якая без хэштега пайшла, але галоўнае, што традыцыя была падхоплена, як зараз у інстаграме масава пачалі ставіць таксама калоны шляхта Вялікага княства Літоўскага на той момант. Вось глыбокая. А гэта вось там, дзе буслы. І буслы зверху. У прынцыпе, гэтыя аб'екты можна смела называць першымі помнікамі, якія існавалі на нашай зямлі. Ну, вось другія. Гэта ўжо Полацк. Помнікі, зараз пагаворым пра гэты аб'ект. У 1812 год і далучэнне да Расійскай імперыі пакідае свой след. Гэта помнік 1850 года. Першы помнік, які быў усталяваны. Ну, справа ў тым, што 812 год ён абуджае хвалю патрыятызму. Хаця, у прынцыпе, гэты патрыятызм у рэчышчы поглядаў і тэарэтыкаў тэорыі нацыяналізму можна лічыць якраз праяўленнем пабудовы нацыянальнай дзяржавы, але з захаваннем монархіі. Гэта таксама было ўжо прыстасаванне да той суровай еўрапейскай рэчаіснасці, якая склалася на той момант. І у 1836 годзе з'яўляецца ідэя ўсталяваць помнікі, прысвечаныя падзеям 1812 года на тэрыторыі Расійскай імперыі, у тым ліку ў тых асноўных населеных пунктах, дзе вяліся баявыя дзеянні, звязаныя з гэтымі падзеямі. І зразумела, што Віцебшчына тут не выключэнне. На Віцебшчыне планавалася ўсталяваць 4 помнікі. Гэта Полацк, гэта Клясціцы, гэта Віцебск і гэта Чашнікі. Вось тыя месцы, дзе павінны былі з'явіцца помнікі. Але далёка не ўсё было адразу рэалізавана на практыцы, таму першы помнік з'яўляецца толькі ў 1850 годзе, вось мы яго бачылі. Але таксама ён не вельмі доўга і прастаяў. Гэта Полацк. Ну, як сталася, тым не менш ён адноўлены, створаны па праекту архітэктара Антоніа Адаміні, як, у прынцыпе, створаны другі помнік, які з'явіўся крыху пазней, у 57 годзе ў Клясціцах. Ну, разбураны ў пачатку ў 30-х годах 20-го стагоддзя, створаны, можна яго таксама, здаецца, паказаць, калі ёсць фотаздымак, штосьці мяне ўжо... Не, гэта другі помнік, але вось таксама можам убачыць, гэта побач з Віцебскам, гэта аграгарадок Вароны Віцебскага раёна. Гэта ўжо трэцяя хваля ўсталявання помніка. Ну, дарэчы, таксама цікавы аб'ект. Аб'ект, якому ў мінулым годзе нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, і ён увайшоў у дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Стаіць адразу ў аграгарадку Вароны на адной з вуліц. Это што ён? Гэта помнік, які прысвечаны тым баявым дзеянням, таму сутыкненню, якія адбыліся непасрэдна на гэтым месцы. Таму гэта трэцяя хваля. Чаму я так сказаў трэцяя хваля? Ну, в прынцыпе, 1850 Полацк, 1857 Клясціцы. І зразумела, што стагоддзя айчыннай вайны ў Расійскай імперыі не магло абысціся без маштабных мерапрыемстваў. У сувязі з гэтым з'яўляецца ініцыятыва ўсталявання Віцебскага помніка. На ім мы вельмі спыняцца не будзем, таму што там цэлая гісторыя пра яго стварэнне, усталяванне. Асобная сустрэча. Тут можна асобна, тут трэба, напэўна, Аркадзія Михайловича Падліпскага запрасіць, які з'яўляецца спецыялістам і які актыўна вывучаў. У яго ёсць асобная кніга, прысвечаная ўвогуле гэтаму помніку, і не толькі гэтаму. Ну, дарэчы, калі казаць пра Аркадзія Михайловича, у нас, калі перакінуліся, у нас ёсць кніга, дзве кнігі, якія больш-менш поўнасцю адлюстроўваюць тыя аб'екты, якія ў нас маюцца ў Віцебску. Адна з іх прысвечана мемарыяльным дошкам. Ну, правда, з моманту выдання кнігі шмат чаго змянілася, у нас з'явілася шмат новых мемарыяльных дошак. Трэба дапісваць. Другое, гэта кніга в граніце і бронзе, якраз адносна тых помнікаў, якія ў нас ёсць, якія былі
пастаўлены ў горадзе Віцебску, якія захаваліся, і нават якія не былі пастаўлены, таму што Аркадзь Михайлович тут паспрабаваў прасачыць. Ну вось адразу просто бачу на вокладцы, тут вось вы ўжо бачылі Машэраў, гэты помнік захаваўся, ён ёсць. Але на адваротным баку Пушкін, якога якраз гэтага помніка няма. Хаця Пушкін стаіць прыкладна недалёк, новы Пушкін ад таго месца, дзе быў гэты, але ну так сталася. Таму 1912, яшчэ раз паўтаруся, у нас з'яўляецца помнік у Варонах, у нас з'яўляецца помнік у Віцебску, прычым вялікі сур'ёзны помнік абеліск, які зараз можна лічыць помнікам не толькі 1812 году, але і Вялікай Адчыннай вайне, таму што вельмі часта тыя ж турысты ці тыя ж людзі, якія падыходзяць да помніка і пытаюцца, чаму ён такі абшарпаны, пашкоджаны, але ну, не тое, што абшарпаны, але на ім захаваліся фрагменты асколкаў і куль перыяду Вялікай Адчыннай вайны. Ён перажыў гэтую вайну. І ён захаваны ў тым самым выглядзе, каб адлюстраваць тое, што гэта аўтэнтычны помнік пачатку 20 стагоддзя. І галоўнае, што ён цяпер з'яўляецца адначасова абеліскам іншым падзеям. Падзеям 1941-44 года, канкрэтна адносна Віцебска, перыяду акупацыі. Ну і тым больш там вайсковыя могілкі адразу знаходзяцца, дзе пахаваны ў асноўным афіцэры, якія загінулі пры вызваленні Віцебска, і Мінай Філіпавіч Шмэров. А у той же час Аркадзь Михайлович Падліпскі, напрыклад, адносна Віцебска, лічыць, што першым помнікам у нас можна назваць капліцу ў гонар 50-годдзя ўз'яднання уніятаў з праваслаўнымі. Усталяваная яна была насупраць ратушы, прыкладна на месцы сучаснага прыпынку у 1889 годзе. І тут з ім можна адназначна пагадзіцца, ну, па меншай меры, больш ранейшых прыкладаў помнікаў, калі ў нас няма, гэта вось прыклад таго, што ну, у нас ёсць у вобласці, але ў Віцебску мы покуль такой паралелі і больш глыбокіх каранёў знайсці не можам. Таму капліца ў гонар той ці іншай падзеі, вось ён прыклад, але яна не захавалася. У той же час, як помнік 1812 года захаваўся. Таму з існуючых ён зараз першы. Я ўпэўнены, што адразу у гледачоў узнікае пытанне, ці ёсць у планах скажем, аднаўленне гэтай капліцы. Перанесці прыпынак? Ну, яна, разумееш, не тое, што на самім прыпынку. Ну, гэта пытанне да кіраўніцтва горада і да кіраўніцтва праваслаўнай царквы, хаця я думаю, што царква не будзе супраць. У прынцыпе, аднаўленне магчымае, але тут ёсць пэўныя нюансы, з якімі таксама прыйдзецца сутыкнуцца, у тым ліку і наконт размяшчэння прыпынку, і наконт магчымасці руху па вуліцы Суворова, таму што калі аднаўляць, яе трэба аднаўляць на тым самым аўтэнтычным месцы, дзе яна была. Гэта можна вызначыць з дапамогай археалогіі, але тут шмат нюансаў. Хаця, у прынцыпе, чыста тэарэтычна аднаўленне магчыма, і яго нельга выключаць. Вось. Так. Спыніліся на прыпынку. Спыніліся на капліцы, але зноў жа такі на прыпынку спыніліся, але трэба вярнуцца да 1912, а то мы ўсё вакол яго ходзім. Віцебск прыгадалі, Вароны прыгадалі, але Верхнедзвінск усё забываем, таму што ў 1912 годзе і там быў усталяваны помнік, звязаны з падзеямі 1812 года, тым больш, што якраз побач з Верхнедзвінскам знаходзіўся славуты дрысенскі лагер, дзе першапачаткова расійскае камандаванне планавала даць бой напалеонаўскай арміі, але так сталася, што у Напалеона былі зусім іншыя планы, але тым не менш значныя падзеі, значнае гістарычнае месца, якое увекавечана, і галоўнае, што ў Верхнедзвінску помнік таксама аўтэнтычны і таксама захаваўся да нашых дзён. Таму вось яшчэ адзін з найбольш старажытных помнікаў, па меншай меры пачатку 20 стагоддзя, які ёсць, які захаваўся, які мы можам зараз убачыць. Затым у нас Першая сусветная, затым у нас рэвалюцыя, і ўсё карэнным чынам змяняецца. А галоўнае, што новыя савецкія ўлады, яны актыўна пачынаюць прасоўваць ідэю манументальнай прапаганды. І гэта становіцца характэрнай з'явай, і Віцебск тут не з'яўляецца выключэннем. Больш таго, Віцебск тут увогуле унікальны горад, таму што ў нас ужо у маі 1919 года усталёўваецца першы помнік Карлу Марксу.
Прычым у 19-м. у 19-м годзе побач з мастацкім музеем на беразе Віцьбы вышыня з улікам пастаменту. Ну, гэта не той. Гэта не той, што зараз. Я уже подумал, что... Я просто гляжу на Івана, Іван падумаў, што... Что столькі Той, што простоит. зараз ён таксама легендарны, дарэчы. І тут ёсць адзін нюанс, зараз пра яго таксама скажу. Але першы помнік Карлу Марксу усталяваны ў 19 годзе на драўляным пастаменце. Ўсё гэта сам помнік гіпсавы, ён быў недаўгавечны. І так сталася, ну, дарэчы, зараз прыгадаем у другія помнікі, але ўсе яны праіснавалі да 29-го года. І былі зняты ў сувязі з тым, што па сутнасці збольшага яны былі разбураны. Прычым гэта было ўздзеянне часу, ні больш, ні менш. Матэрыялы 10 недаўгавечныя. Ну, все, уже не познавали людей, якія там на выявах были. З пытання да таго, што помнікі трэба ўсё ж такі рабіць такія, каб яны не разваліваліся праз 10 год, і каб не трэба было траціць велізарныя сродкі на іх утрыманне і аднаўленне ў далейшым. І гэта на той момант галоўнае было іншае. Галоўнае было ўсё ж такі правесці гэтую прапаганду. А наконт Маркса, які зараз, калі мы ўжо адштурхнуліся ад Маркса, зараз перад мастацкім музеем стаіць два помнікі. Ленін і Маркс. А калі мы адкрыем даведнік, як кажуць, зялёны даведнік па Віцебшчыне, энцыклапедычны Віцебск, там напісана, што аўтарам помніка Маркса і Леніна з'яўляецца Іван Місько. Тое ж самае мы можам прасачыць і у многіх электронных даведніках. Але сталася так, што калі ў нас прыехала дзяржаўная камісія па прыёмкі твораў манументальнага мастацтва рэспубліканскае дзеля таго, каб прыняць помнік Альгерду і Неўскаму адразу, у складзе камісіі быў Іван Місько. І вось калі ён заходзіў у мастацкі музей, а мне давялося пры гэтым прысутнічаць, і я пачуў цікавую рэч. Калі ён захадзіў, я не памятаю, да каго ён звярнуўся, але прагучала. А вось бачыце, і мой Ленін стаіць. Ну, адразу спрацавала. Ленін. Чаму толькі Ленін? Чаму ён не кажа, што тут жа і мой Маркс? Я павярнуўся і запытаўся, кажу, а Маркс не ваш? І ён сказаў, не мой, і ён тады назваў, што аўтарам Маркса з'яўляецца Уладзімір Слінченка. Прыйшлося адразу запісаць, вось, і высветлілася, што паўсюдна ў даведніках прысутнічае адно, а тут аўтар адмаўляецца. Гэта не маё. Так што нюансы розныя могуць быць. Не прапісаў сабе аўтарства. І то і добра, таму што, ну, на вялікі жаль, дакументальна іх калісьці прывезлі, яны ўспрымаліся ў многім. Ну, помнікі Леніну і Марксу для Савецкага Саюза былі, ну, не тое, што да іх звыкліся. І вось на вялікі жаль, аўтарскія работы ў выніку гэта могуць знікаць, і мы можам губляць след. Калі б не прыехаў Місько, і калі б я гэта не пачуў, ну, ці было б, дзякуй Богу, калі дзесьці ў дакументах гэта ёсць. Але не факт, што можа быць адлюстраваны, калі яны былі падараваныя тут, ці можа гэтыя дакументы банальна не захаваліся. Таму, дзякуючы гэтаму, можам захаваць пэўныя імёны. У 20-м годзе, ізноў у маі, у Віцебску з'яўляецца яшчэ два помнікі за аўтарствам Екерсона ўжо. Гэта другі помнік Марксу і помнік Карлу Ліпкнехту. Ну, Ліпкнехта мы можам нават убачыць фотаздымак, таму што архіўныя фотаздымкі захаваліся. Вось той помнік сапраўды прыгожы, арыгінальны, тым больш, што Давід Екерсон гэта значная асоба, якая звязана з усім мастацкім жыццём Віцебшчыны таго перыяду. Але на вялікі жаль, недаўгавечныя матэрыялы. Гэта дзе ён быў? Ой, дакладна я не змагу лакалізаваць зараз, не памятаю. Тут трэба ўжо, ну, тут можна паглядзець больш грунтоўна і таго ж Падліпскага, таму што не прывязваў. Так, яшчэ калі прыгадваць помнікі, якія былі пастаўлены, у тым жа 20-м годзе ў Віцебску з'яўляецца, правда, ўжо ў верасні, а не ў маі, помнік Пісталотцы, скульптар Браза, 5-метровы. Іван здзіўлены? Так. Я таксама. Чаму, з чаго? Пісталотцы ў Віцебску. Як вядомы педагог, тым больш, што ставілася гэта па ініцыятыве якраз спецыялістаў у галіне адукацыі. Ну, на вялікі жаль, Пісталотцы ў Віцебску пратрымаўся таксама недоўга. Помнік, вось гэта недаўгавечнасць матэрыялаў і прывяла да таго, што помнік знікае.
ну, не знікае, ён быў дэмантаваны і разабраны ў сувязі з немагчымасцю гіпс, яго напэўна. аднаўлення. Там выкарыстоўваліся розныя матэрыялы, але дрэва, гіпс. Ну, гіпс все ж таки Хаця придатны больш. пра таго ж Екерсона, напрыклад, Аркадзь Михайлович піша, што там выкарыстоўваўся цэмент, але гэта ўсё на тых жа драўляных, на драўлянай аснове, ну, не самыя даўгавечныя матэрыялы для свайго часу. І больш таго спецыялістаў па адліўкі не было. У выніку атрымалі тое, што атрымалі. Яшчэ адным знакавым помнікам для Віцебска становіцца помнік Владзіміру Леніну. Тым больш Віцебск можна лічыць тым горадам, які адным з першых ініцыраваў усталяванне помніка правадыру сусветнага пралетарыяту, таму што пытанне пра увекавечанне было ўзнята адразу пасля яго смерці. На наступны дзень. Вось мы бачым, дарэчы, сам помнік. Помнік вельмі цікавы, помнік, які створаны Будзілавам, Бабурынам, Таўрытам і Шалюцінам у 1930 годзе. Ну, так Поза такая не вельмі знакамітая. Спецыфічная, ну, часам яго называюць рэперам, штосьці гэта ёсць, але насамрэч правадыр стаіць на броневіку. А вось ён уже... Мы бачым башню броневіка, адна рука падчас, калі ён выступаў, вось такая поза аратара, які звяртаецца. Паказвае светлую будучыню. Таму помнік унікальны, але калі казаць пра гэты помнік, спачатку ўсё ж такі планавалі паставіць помнік зусім у іншым месцы, зусім інакш ён выглядаў. Не, пытанне ўздымаецца ў 24 годзе, прычым месца пастаноўкі помніка называецца плошча Свабоды. Ну, дзе плошча Свабоды мы зараз добра ўяўляем, але трэба ўявіць, што на той момант там стаяў Мікалаеўскі сабор, архірэйскі дом, уся плошча была забудавана, адпаведна гэта ўсё у сучасным разуменні помнік павінен быць па сутнасці на праезжай частцы вуліцы Леніна. Першапачаткова планавалася, што правадыр будзе стаяць ледзь не над сферай зямнога шару. Прычым агульная вышыня помніка планавалася 18 метраў. Вось уявіце гэтую дамінанту на фоне яшчэ адной дамінанты таго ж Мікалаеўскага сабора. Ну, ён бы згубіўся там у многім. Нават на такую вышыню ён бы не ўспрымаўся, таму што для такога вялікага помніка патрэбна прастора. Патрэбна дзеля таго, ну, каб з розных бакоў аглядаць. Таму месца не самае добрае, і, на шчасце, ад гэтага адмовіліся і рэалізавалі зусім у іншым месцы, зусім па іншаму праекту, таму што прыйшлося аб'яўляць конкурс. Многія работы былі адхілены, і толькі вось перамаглі тыя, каго я ўжо назваў. Гэта на той момант яшчэ студэнты. У будучым гэта вядомыя, у тым ліку, скульптары, людзі, якія праславіліся ў сваёй прафесіі, але на той момант яны толькі пачыналі. Таму Леніна можна лічыць іх вытокамі нашага Леніна. Даводзілася калісьці нават гартаць справу пра ўсталяванне помніка. Там вельмі цікавая перапіска, калі, па-першае, быццам бы былі аўтары, быццам бы ўжо вядома было, у якім накірунку рухацца, і грошай знайшлі, але знайсці матэрыяла дзеля таго, каб адліць помніка, гэта была вельмі доўгая перапіска, каб проста банальна знайсці метал і паставіць помнік у тым выглядзе, вось на броневіке, як ён быў першапачаткова задуманы. Ну, усё ж такі давялі справу до канца, помнік з'явіўся ў 30-м годзе. На вялікі жаль, помнік дажыў толькі да Вялікай Айчыннай вайны. На фотаздымку, адзін з тых фотаздымкаў, які мы бачылі, гэта фотаздымак 41 года, ўжо падчас акупацыі, вось ён першы. Мы бачым разбурэнне, але помнік Леніна яшчэ прысутнічае. У далейшым, ну, даводзілася чытаць такую легенду, што немцы яго ўзарвалі, а з яго адлілі. Чамусьці быццам бы ён свінец. Ва ўсе дакументы, якія чытаў, я бачыў матэрыялы па бронзе. Па матэрыялу ёсць пытанне, але быццам бы з яго адлілі шайбы і гулялі ў хакей. Ну, адкуль пайшла гэтая легенда, і як яна затрымалася, сказаць цяжка. Да вайны ў нас з'явілася яшчэ два помнікі. Гэта помнік Пушкіну, які сёння ўжо паказвалі, але вайну ён не перажыў. І другі помнік Леніну. Другі помнік Леніну ён быў тыпавы, тыражыраваны так званы, які становіцца папулярным у Савецкім Саюзе, ён быў усталяваны ў Цірасполі. Але як ён выглядаў, мы не ведаем, тым не менш з гісторыяй гэтага помніка звязана яшчэ адна знакавая гісторыя, прывязаная да Вялікай Айчыннай вайны. Гэта першыя
дні, калі Віцебск акупавалі 9 ліпеня 1941 года менавіта ля гэтага помніка адбываецца першы на тэрыторыі Беларусі танкавы таран. Сталася так, што нямецкі танк з боку Полацка першым прарваўся ў Віцебск. І вось калі ён увайшоў у Віцебск, вось гэтая развязка, дзе дарога на Полацк, старая дарога, і дарога гарадоцкая, вуліца Ленінградская сучасная. Танкісты нямецкія ўбачылі помнік Леніна і вырашылі яго банальна знесці. У гэты момант з'яўляецца савецкі танк, і ён ідзе ў поўны таран. Два танкі сутыкнуліся, і, як кажуць відавочцы, гэты помнік першаму тарану ў выглядзе раскарожанага металу. Доўгія гады падчас усёй акупацыі ён заставаўся на тым месцы, дзе адбыўся вось гэты гераічны таран. Таму савецкія танкісты абаранялі не толькі Віцебск, яны абаранялі помнік правадыра усіх пралетарыяў. Ну, так сталася, але вось прыклад гераізму, і дзякуючы гэтаму мы ведаем пра тое, што помнік Леніну у тым ліку на тым месцы быў. І на гэтым сёння все. Я так разумею, мы не паспелі. Мы не паспелі. У нас у планах яшчэ стварэння было новых помнікаў. Ну, вось, значыцца, будзе пра што яшчэ нам гаварыць. На гэтым мы сёння з вами развітваемся. Дзякуй за цікавыя новыя звесткі. Напрыканцы наш музычны нумар, гэта будзе Ганна Стаян. Курсы па гісторыі будуць працягвацца, але мыйце рукі, заставайцеся дома, і тады мы пабачымся праз 2 тыдні. Пакуль. Там до дна, плыви одна, вирами смутными застится, а по воде Господь иди, вода до берега ластится, лодка белая отплывая от берега до другого берега. Править лодка белая, там на верозе другие веросовый синий дым. Там душа моя живет, лодка белая плывет. Ни с кем не день, не у чароте, до неба ластовка ластится. Я до небес молитву снес, а небо застится пастками. Лодка белая отплывает от берега до другого берега. Править лодка белая, там на березе другим веросовый синий дым. Там душа моя живет, лодка белая плывет. Другого берега хай не знайдуть нигде я. Есть лодка белая.
заститься, а по воде Господь идти, а в небе